Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Выбачаемся за невялічкую затрымку ў пачатку нашага стрыма. Самі разумееце, сёння вельмі напружаны дзень, і тая навіна, якую мы зараз будзем абмяркоўваць з маімі гасцямі, вымусіла іх з самай раніцы займацца вырашэннем розных пытанняў, праблемаў, арганізацыйных у тым ліку, што прывяло да затрымкі. Але вось пра тое, што гэта за пытанні і чаму яны вось так вот вымусілі наших гасцей шмат сілаў і увагі ім надаць, мы зараз і паговорым. У мяне у студыі старшыня беларускага АПН, пісьменніца, праваабаронца Тацяна Недбай. Прывітанне, Тацяна. Добрый день. І з намі на сувязі выдавец, заснавальнік фонду Камунікат.орг Ярослав Іванюк. Прывітанне, Ярослав. Добрый день. Давайте я пачну, можа быть, с Ярослава, бо менавіта вот сённяшняя навіна нас фокусавалася на таких трох фундациях, трох выдавецтвах. Стало вядома, что фонд Камунікат.орг, Логвинов Publishing House и Андрей Янушкевич Publishing были признаны экстремистскими формаваннями. Ярослав, у мяне пытанне, слухай, у мяне было такое ўражанне, что ты с Камунікатам ужо давно там в экстремистских формаваннях, ледь только что тебе террористам не признали лукашэнкаўскія улады, але наколькі ўсё ж таки нечаканым для цябе асабіста стала вось гэтае рашэнне? Нема тут ніякіх нечаканасцяў. Мне здаецца, што крок рэжыму абсалютна паслядоўны, прынамсі калі гаварыць пра адносіны да камунікату, таму што нас у 23-м годзе прызналі, заблакавалі ў Беларусі наш асноўны адрас камунікат.орг. Пазней 2 гады прайшло, і ў мінулым годзе восенню наш сайт, нашыя садсеткі прызналі рэсурсамі, якія распаўсюджваюць экстрэмісцкі змест. Адну з кніг, якую мы выдавалі, Дароты Міхалюк, Беларуская народная Рэспубліка для вытокаў беларускай дзяржаўнасці, запісалі на іншы спіс публікацыяў, якія нібыта нясуць пагрозу для інтарэсаў, дзяржаўных інтарэсаў Рэспублікі Беларусь. Пазней, недзе ў кастрычніку, пачаўся такі вельмі вялікі запыт з Китая да нашай базы дадзеных, там дзесяткі тысяч загадаў было, што ў выніку закончылася атакай такой дэструктыўнай, гакерскай у каталіцкае Раздво. У студзені пачаліся ў сваю чаргу такога ж тыпу захады адносна нашага сайту, кнігарні нашай камунікат.шоп. Так што тут якби для мяне няма ніякіх нечаканасцяў. Нечаканасцю ёсць тое, што КГБ прыдумала нейкую кааліцыю выдаўцоў. Я ўжо ад самой раніцы паўтараю, ніякай кааліцыі выдаўцоў у прыродзе не існуе, у якую ўваходзілі б згаданыя табой Зміцер выдавецтвы і прыватныя асобы, якія там пералічваюцца. Нема такой ці афіцыйнай, ці неафіцыйнай кааліцыі, такой няма, у сувязі з чым няма ніякага экстрэмісцкага фармавання. Ну, дарэчы, сапраўды, наколькі я ведаю, некалі там ішлі, былі такія размовы, што можа быць там выдаўцам аб'яднацца, аб'яднаць свае нейкія намаганні, высілкі, але наколькі я разумею, скончылася ўсё толькі размовамі і развагамі. Ну, для ўсіх, апроч, я разумею, гэбістаў, якія дзесьці штосьці там альбо не дачулі, альбо не так зразумелі, альбо проста падагналі пад свае патрэбы нейкія там словы і ідэі. Гэта цалкам магчыма, хаця якby састаў арганізацыяў людзей зусім іншы, чым тут, чым тое, што яны пералічваюць. Мне проста здаецца, што гэта ёсць абсалютна працяг атакі на беларускае культурніцкае асяроддзе. Ужо ад 2 тыдняў бадай праводзяцца такія зачысткі беларускага кніжнага асяроддзя, выдаўцоў, распаўсюднікаў беларускіх кніжак. І гэта вельмі сумна. Гэта якby нам, jak wydawcom białoruskich knih u zamierzży, nie облегчить pracy, ale no, my nie zdajemy się, będziemy dalej robić swoje.
так як тут фонд камунікат займаўся ўжо доўгія гады, бібліятэка існуе, я прыгадаю, 25 гадоў. Мы надалей гэтую бібліятэку камунікат будзем папаўняць новымі, будзем папаўняць яе рэсурсы іншымі выданнямі, кнігамі, газетамі, часопісамі, аўдіобукамі. Будзем выдаваць таксама аўдіобукі, будзем выдаваць таксама і папяровыя кнігі. Надалей будзем праводзіць таксама аўтарскія сустрэчы. Магу запрасіць ужо у бліжэйшы чацвер на такую сустрэчу у Варшаве, у Цэнтры беларускай салідарнасці о 17 гадзіне. На Олеандрów 6 будзе одна сустрэча, пазней у Познані на кірмашы кніжным міжнародным будуць таксама две сустрэчы ад камуніката, а пазней у нядзелу у Музеі вольнай Беларусі будзе яшчэ одна сустрэча о 14 гадзіне. Розныя аўтары, розныя кнігі, падрабязнасці знойдзеце ў наших соцсетках. Прыходзьце, падтрымлівайце. Ну вось, дарэчы, просто я бачу інфармацыю, навіну пра вось гэтую сустрэчу ў чацвер у Цэнтры беларускай салідарнасці, якую ладзіць Ярослав Іванюк, у якой бярэ ўдзел пісьменнік Владимир Орлов, дзе будзе распавядацца пра кнігу, найперш новае перавыданне, якое зрабіў камунікат «Каласы пад сярпом» сваім, і паказваючы, дакладней каментуючы гэтую сустрэчу, Александр Федута напісаў одно слово: буду. Так вось, я далучаюся. Одно слово ад мяне: буду. Не, будем з жонкай. Няхай далучаюцца таксама іншыя, і не толькі ў Варшаве, але таксама ў Познані. Мы ўжо з гэтай сустрэчай былі таксама ў Любліне, мы у Беластоку правялі таксама такую сустрэчу, так што я вельмі заахвочваю, а таксама на фестывалі вершы на асфальце сустрэча з прэзентацыяй «Каласоў пад сярпом» тваім таксама адбывалася. Татьяна, за некалькі дзён да вось сённяшняй навіны пра прызнанне экстрэмісцкімі фармаваннямі выдавецтваў з'явілася інфармацыя пра прызнанне экстрэмісцкім фармаваннем беларускага ПЭНа. Гэта, як вы кажаце, у адным ланцужку гэта ўсе падзеі ідуць, ці не? Вот як табе бачыцца это ўсё? Я думаю, что безумоўна гэта все. Добрый дзень яшчэ раз. Гэта все ідзе ў адным ланцужку. Я бы тут назвала б яшчэ одно прызнанне экстрэміскім фармаваннем. Гэта выдавецтва Гутенберг, которое адбылося яшчэ раней за прызнанне ПЭНа экстрэміскім фармаваннем. То бок тое, што мы бачым, гэта безумоўная зачыстка ўсёй сферы культуры, гэта арганізацыі, якія дзейнічаюць эфектыўна за межамі, і на мой погляд гэта спробы іх пазбавіць усялякіх сувязяў унутры Беларусі для таго, каб адрэзаць і зрабіць з гэтага такую эмігранцкую тусовачку. Чаму мы зрэшты заўсёды супраціўляліся? Ну вот, дарэчы, ўсё ж таки давай патлумачым, бо вельмі часто там было, калі там вот унеслі твой Facebook старонку там ці твой Telegram у спісак экстрэміскіх матэрыялаў, і там віншуем, гэта прызнанне якасці. Але вось вы не радуецеся таму, што і выдавецтва, і ПЭН былі прызнаныя экстрэміскім фармаваннем. Чаму? Вот чым канкрэтна вашай працы, это будзе пытанне да абодвух, вот, Татьяна, але вот на вашу працу, як гэта адаб'ецца, як яно паўплывае? Вы за мяжой, вы робіце сваю справу, там как бы не дацягнуцца умоўныя там следчыя камітэта ці яшчэ хто-небудзь да вас наўпрост. Але Ну, тут увіншуюць, хутчэй за ўсё, нашы калегі і партнёры не са зларадства, а з тым, што гэта своеасаблівае таксама прызнанне эфектыўнасці, але і спачуваюць таксама, бо ўсе разумеюць, што гэта ускладняе працу ў Беларусі, што, безумоўна, мы знаходзімся тут, Ярослаў тут, я тут знаходжуся, і нам гэта безумоўна, прыклад трансгранічных рэпрэсій, пра што мы можам казаць міжнароднай супольнасці, таму што гэта павінна быць таксама ў фокусе іх увагі. Мы знаходзімся ў Польшы, мы легальна дзейнічаем у Польшы, а такім чынам беларускія ўлады хочуць сказаць, што мы штосьці тут, відаць, экстрэмізмам займаемся ў Польшы. Хай жа міжнароднае права з гэтым разбіраецца, міжнародны суд, можа быць, хай з гэтым разбіраецца. Але гэта страшна ускладняе нашу працу ўнутры Беларусі і ставіць пад пагрозу ў першую чаргу людзей, которые знаходзяцца ўнутры
Беларусі. Бо калі мы кажам пра экстрэмісцкія матэрыялы, то гэта, як правіла, адміністрацыйная адказнасць для людзей, якія падпісаныя на старонкі, напрыклад, у соцсетках, которые прызнаны экстрэмісцкімі матэрыяламі, або маюць кнігу, якая з'яўляецца экстрэмісцкімі матэрыяламі, або гэтую кнігу прадаюць, напрыклад, ці распаўсюджваюць, бо ёсць менавіта адказнасць за распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. Калі ж нам надаюць высокі статус экстрэмісцкага фармавання, то гэта азначае ўжо крымінальную адказнасць за любы контакт з намі. Вы гэта ведаеце не горш за нас, бо вы таксама прызнаны экстрэмісцкім фармаваннем, і гэта азначае, што любое інтэрв'ю, любы каментар, любы контакт з вами, нават падпіска на соцсеткі, падпіска на сайт, які там сярод гэтых крыніц інфармацыі пазначаны, гэта таксама будзе супраца з экстрэмісцкім фармаваннем. І гэта, безумоўна, тое, што намагаюцца зрабіць беларускія ўлады, адрэзаць тое, што ўнутры Беларусі ад тых, хто выехаў. Ярослав, ваше бачанне, як гэтая сітуацыя, як это так бы прызнанне так званае паўплывае на працу фонда Камунікат.орг, вашу асабістую працу, выданне кніг і гэтак далей? No tak jak ja już сказал, no nadalej będziemy tym zajmować. Będziemy pracować tak jak pracowali daghetul. Na pewno to nam nie oblегчить pracę, ale zdawać się nie będziemy. No co w takiej sytuacji my możemy robić tu zamierzy? No mianowicie to jest, pro co ja i mówił. Wydawać książki, zapisywać audiobooki, ładzić sustreczy z autorami, z białoruskimi autorami, jakich my wydajemy, wydawać te kniги, які раней выходзілі, а былі слаба даступныя ў Беларусі, гэтым будзем увесь час займацца. Я не маю як бы падставаў думаць пра тое, што гэта можа паўплываць нейкім такім рашучым чынам на тое, чым мы займаліся дагэтуль. Хаця якраз гэтыя рашэнні увесь час, рашэнні гэтыя рэжыму Лукашэнкі, рэпрэсій, яны менавіта накіраваныя на гэта, што вось мы найперш зачынім сайт. Ну, можа, яны спыняцца са сваёй працы. Не спыніліся. Тады мы прызнаем, што іх сайт распаўсюджвае экстрэмісцкі змест. Можа, затрымаюць. Не, dalej dziejniczać swolaczy. No wtedy my właśnie ich przyznajem tutaj ekstremistkim formowaniem. No na pewno ja nie rekomenduję nikomu, kto w Białorusi nadalej być podpisanym na nasze soцсетki i z tych soцсеток prosto zejść. Ja się zapisał kolkość naszych followersów na różnych soцсеткach. Pobaczymy, jak to odebiec, przykład na praz miesiąc, czy praz 2 miesiące powodu. Ведаеце, вот што мяне прыцягнула ўвагу, я сёння пабачыў допіс, які з нагоды вось гэтага прызнання так званага зрабіў Альгерд Бахарэвіч. І Альгерд напісаў, што я зараз фактычна займаюся рэдактурай свайго новага тоўстага раману. І ўзнікае пытанне, ну ён как бы напісаў, для мяне не ўзнікае пытанне, у каго я буду выдаваць свой гэты новы раман, але ўзнікае пытанне, што калі умоўны там вот Камунікат.орг ці там Янушкевіч, гэта экстрэмісцкае фармаванне, то кніга, якая там выдаецца гэтым выдавецтвам, яна аўтаматычна адразу становіцца экстрэмісцкімі матэрыяламі ці як? Як это працуе? Татьяна? Я думаю, што не становіцца на фармальна адразу экстрэмісцкімі матэрыяламі. Для гэтага патрэбна судовае рашэнне нейкае, ўсё ж такі яшчэ пакуль што. Але тое, што гэты прадукт набываць, уявіце сабе, набываць Беларусі, гэта значыць фінансаваць экстрэмісцкае фармаванне, бо прыбытак атрымлівае ў любым разе выдавецтва. Ну і такім чынам, я думаю, што прызнанне кнігі экстрэмісцкімі матэрыяламі будзе адбывацца асобна, але набыццё кнігі, нават калі яна яшчэ не прызнаная, ужо можна будзе трактаваць як фінансаванне экстрэмісцкага фармавання. То бок, умоўна кажучы, калі да гэтага часу можна было выданыя за мяжой кнігі там тым же самым Камунікатам ці Янушкевічам, але дасылаць у Беларусі, беларусам можна было как бы іх набываць, то цяпер это ўжо становіцца рызыкоўным. Баюся, што адказны выдавец не будзе дасылаць у Беларусь кнігі, бо тут жа пытанне не ў тым, каб пазбавіць суб'ектнасці, я агаwaruся, каб пазбавіць суб'ектнасці беларусаў унутры Беларусі. Безумоўна, гэта іх выбар набываць ці не набываць з беларускай карткі ці не з беларускай карткі, бо таксама можна набываць не з беларускай карткі, тады гэта не бачна для беларускіх уладаў. Але
сітуацыя такая, што медыя, прызнаныя экстрэмісцкім фармаваннем, не заўсёды чытачы ў Беларусі могуць своечасова атрымаць інфармацыю пра тое, што тое ці іншае выдавецтва прызнана экстрэмісцкім фармаваннем, бо, напрыклад, не заходзяць штодня на старонку медыяў, заходзяць, напрыклад, раз на тыдзень. Ну і такім чынам можа здарыцца гэты часавы лаг. А давайте наогул сабе скажам, што сёння ўжо 9 сакавіка, а прызнанне экстрэмісцкім фармаваннем адбылося 3 сакавіка. Гэта амаль тыдзень таму. Дарэчы, 3 сакавіка дзень пісьменнікаў. Тут улады вельмі добра падгадалі і павіншавалі выдавецтвы шаноўныя з днём пісьменніка. Вось жа уявіце сабе, што хтосьці не ведаючы 3 ці 4 мог гэтыя кнігі замовіць, і атрымліваецца ўжо гэты закон парушаў беларускі. Хаця тут я зноў жа агаwaruся і скажу, што практыка такая, што прыцягваюцца да адказнасці нават заднім чыслом, нават тыя, хто так скажем так, супрацоўнічаў, меў кантакты з тым, што ў беларускія ўлады называюць экстрэмісцкім фармаваннем да фармальнай даты прызнання. Так што тут нічога не ратуе. Ярослав, але ўсё ж таки вось цікавая такая, мне падаецца, тэма. Вы сказалі про тое, што параілі адпісацца тым, хто падпісаны на сацыяльныя сеткі, там камунікаты і ўсё астатняе. А вось з пісьменнікамі, з распаўсюднікамі, якія ўжо шлі ад іх, можа быць, нейкія месаджы, што казалі? Можа, хтосьці сказаў: о, так ты там, Іванюк, ужо зараз экстрэмісцкае фармаванне маеш, што я з табой супрацоўнічаць больш не буду. Ці вот якая рэакцыя? Ввогуле, як вот у гэтым накірунку можа паўплываць это рашэнне на вашу працу? Ну, пакуль не было такіх інфармацыяў пра тое, каб што вось я не буду з табой супрацоўнічаць, але гэта ж толькі сёння. Пабачым, як гэта далей будзе адбывацца. Добра, што Таццяна, ты гаварылася з гэтым, што нехта там мог набыць ужо пасля 3 сакавіка кнігу, бо я думаю, што на гэты момант Рэспубліка Беларусь гэта такая краіна, у якой не дзейнічае нават той закон, які там нібыта павінен абавязваць. Таму тут што заўгодна яны зробяць супрацоўнікамі экстрэмісцкага фармавання нават тых людзей, якія раней набылі нашыя кнігі, або проста падпішуць іх самі на нашыя соцсеткі, бо такія сітуацыі таксама здараліся. Не ведаю, Зміцер, як гэта далей будзе адбывацца. Няма тут што вельмі моцна панікаваць, так бы мовіць, так? Ну, вядома ж, з людзьмі, з якімі мы там неяк супрацоўнічалі, трэба будзе нейкім чынам пакамунікаваць і сказаць ім пра гэта. Спадзяюся, не паўплывае гэта, тым не менш, на нашу дзейнасць. Я вярнуся троху да пачатку нашай размовы. Вы закранули гэтую тэму, але я хочу, можа быць, каб вы шырэй сваю думку разгарнули. Усё ж такі, якую небяспеку, якую пагрозу для рэжыма, на ваш погляд, ствараюць выдавецтва, пісьменнікі, кнігі, там ці вот культурніцкая дзейнасць, якая вядзецца за мяжой. Ну, выдалі тут кнігу, ну, напісалі, ну, там купіла яе там 100, 200, там 300 чалавек. І што? Чаму для гэтага трэба так насіцца? Усе выдавецтвы вылічваць, усе іх заносіць там. Не, ну, безумоўна, людзі працуюць, зорачкі атрымліваюць, там, можа быць, там кватэры па-за чаргой і ўсё астатняе. Але у чым пагроза? Ну, я думаю, што сапраўды людзі працуюць, і людзям трэба выконваць план з аднаго боку. З іншага боку, я заўсёды казала, што культура гэта тое, што яны недаацэньваюць, і звычайна мы гэта казалі ў такім сэнсе, што не фінансуецца культура з боку дзяржавы належным чынам, бо яна недаацэненая. Зрэшты, я заўсёды таксама агаворвалася, што гэта прыводзіць да таго, што рэпрэсіі да культуры прыходзяць як да адной з апошніх. Спачатку рэпрэсуюцца палітычныя сілы, праваабаронцы, а вось культура яна неяк застаецца так на нейкую там наступную чаргу. І вось жа і мы дачакаліся, гэта азначае, што дачакаліся, проста, што вось дайшлі гэтыя рукі. Пры гэтым, што кнігі? Кнігі я бы не зніжала вартасць кніг, бо тое, што я кажу, што ўлады іх недаацэньвалі, то нам не трэба недаацэньваць кніг. Кнігі гэта ўсё ж такі забяспечваюць, як гэта сказаць, бесперапыннасць наратыва нацыянальнага, нашай ідэнтычнасці. Гэта тое, што працягвае ўзнаўляць вось гэтую літаратурную лінію выказванняў, абмеркаванняў, тое, дзе грамадства як ілюструе
люстэрку можа бачыць самога сябе і ад гэтага адштурхоўваючыся далей рэфлексаваць, далей развівацца. Бо кніга, вось я бачу, тут ляжыць Зміцер, твая кніга «Беларуская нацыянальная ідэя», «Беларуская нацыянальная ідэя на маршы». Это можа быць кніга наўпрост пра нацыянальную ідэю ці ідэнтычнасць, але гэта можа быць кніга абсалютна мастацкая пра якія-небудзь далёкія галактыкі, фантастыка якая-небудзь, якая ўсё адно забяспечвае вось гэта і развіццё беларускай мовы, і бесперапыннасць наратыва нашага нейкага нацыянальнага. Это ўсё адно пра нас, пра што б мы не пісалі, мы заўсёды пішам пра нас саміх. І таму культура тут, канешне, мае значэнне, што ж, беларускія ўлады нарэшце да яе дайшлі, так што трэба трымацца, трэба вытрымліваць і трэба не здавацца. Ярослав, твоё бачанне? Я могу дадаць маё бачанне такое. Тут не ведаю, чаму якраз на сам канец дайшлі яны да кніг. Я якраз, будучы выдаўцом і займаючыся ўжо больш за чвэрць стагоддзя беларускай інтэрнэт-бібліятэка і камунікат.org, ну вельмі разумею значэнне кніг, друкаванага слова, таму што гэта ідэі. Гэта ідэі, таксама як Зміцер і загаловак тваёй перадачы, ідэя X. Гэтыя ідэі, яны найбольш пагражаюць рэжымам, усякага роду рэжымам. І рэжымы гэтых ідэяў, распаўсюду гэтых ідэяў сярод людзей вельмі баяцца. Таму і ёсць цяпер такі наступ на нас, як выдаўцоў, на тых людзей, якія распаўсюджвалі кнігі ў Беларусі. Але, так як Тацяна сказала, нам не трэба здавацца, нам трэба рабіць сваё, і тады мы пераможам. Ну і давайте паглядзім шырэй. Ўсё ж такі беларуская культура сістэмна знішчаецца ўнутры Беларусі. Успрымаецца нармальна з боку ўладаў толькі тая культура і тыя дзеячы культуры, якія абслугоўваюць ідэалагічныя інтарэсы беларускай улады. Калі гэтага не адбываецца, то гэта все знішчаецца. А атрымліваецца, што тыя, хто абслугоўваюць, ну давайте прызнаем, што гэта досыць нізкаякасная культура, гэта ірзац культуры хутчэй. І атрымліваем мы, што знішчаецца беларуская культура ўнутры Беларусі, застаецца нейкі ірзац культуры, які абслугоўвае ідэалагічныя інтарэсы. А гэтае пустое месца, выхалашчанае месца займае культура рускага міра. І, на мой погляд, гэта пытанне больш, чым ідэнтычнасці. Гэта заўсёды пытанне ідэнтычнасці культуры. Але ў нашай сітуацыі больш, чым ідэнтычнасці, гэта яшчэ і пытанне нацыянальнай, рэгіянальнай і нават еўрапейскай бяспекі. Таму што калі Еўропа не хоча, каб з усходняй мяжы была Расія праз нейкую колькасць год, культура гэта тое, што сваім каркасам дапамагае нам утрымліваць каштоўнасныя арыентацыі. Гэта тыя выбары, якія мы робім на выбарах прэзідэнцкіх ці парламенцкіх. Гэта нашы устаноўкі. Беларуская культура як частка еўрапейскай культуры, як частка еўрапейскай гісторыі каштоўнасна. Рускі мір, культура рускага міра, якая прыходзіць яму на замену сёння ў Беларусі, нясе з сабой апраўданне вайны, прапаганду, фальсіфікацыю гісторыі і ўсе іншыя складнікі, якія не з'яўляюцца нашымі, якія мы не прызнаем як нашы, але якія пасля праз нейкую колькасць год, калі сітуацыя будзе працягвацца, могуць вызначаць менталітэт людзей, якія жывуць у Беларусі і, на жаль, уплываць у тым ліку і на еўрапейскую бяспеку. Ярослав, такое, можа, дурнаватае пытанне, але вот мне просто стало цікава. Калі, скажем, вось браць рэпрэсіі вось гэтыя, якія ідуць супраць тваіх калегаў, але грамадзянаў Беларусі, того ж самого там і заснавальнікаў Гутенберга і Логвінава, Янушкевіча, ну то можна сказаць, ну гэта вот беларуская дзяржава, хай у лице у асобе рэжыма, але как бы нейкія там мае, скажем так, прэтэнзіі да сваіх жа грамадзян, якія займаюцца за мяжой или нейкай вот дзейнасцю. Это ўнутраныя іх разборкі. Ты ўсё ж таки грамадзянін Польшчы. Твой фонд заснаваны і працуе, мае рэгістрацыю, юрыдычны адрес у Польшчы. Ну ты как бы адзінка польскай дзяржавы. І атрымліваецца, што супраць цябе, ну неяк вот это супраць Польшчы таксама гэтыя рэпрэсіі чыняцца з боку Лукашэнкі. Ну, гэта можна абсолютно так разглядаць. Зміцер, я хочу прыпомніць, што пасля аднаго з інтэрв'ю, якое ты браў у мяне ўжо нейкі час таму, у сацыяльных сетках з'явіўся каментар нейкага чалавека, як мне тлумачылі, такога мяккага лукашысцкага прапагандысты, Александра, прыгадай прозвішча, бо мне вылецела з галавы, які напісаў пра мяне, што я беглый.
гэта Вось ён напісаў. Дзербан, здаецца, да? Шпакоўскі. Шпаковскі, да. Шпакоўскі напісаў тады, што вось глядзіце, гэта беглы, адзін з беглых, якія ўжо забылі пра беларускую мову. Вось пра маю беларускую мову ён пісаў, што я не умею па-беларуску размаўляць, бо я беглы. Пазней лукашысцкая прапаганда яшчэ прызнала мяне таксама этнічным палякам у рэжымнай праграме «Панарама», дзе там высветлілася, што я нібыта вось этнічны паляк, які там супрацоўнічаю з людзьмі з беларускай апазіцыі, ім там нейкія грошы, значыць, фактычна назвалі мяне таксама нейкім куклаводам. Показали мяне у здымкі мае показалі, якія спёрлі з Фейсбука у тішотках з пагоняй, а трэці здымак быў на фоне мурала з Алесем Бялацкім. Ну, мне тады сябры з Беларусі тлумачылі: Ярослаў, усё карэктна. Яны проста показалі цябе як этнічнага паляка, бо ніхто ж, апрача этнічных палякаў, не носіць тішотак з пагоняй. Ну, гэта можам тут крышку там смяяцца, высмейвацца, ці нават здзеквацца з гэтых лукашыцкіх прапагандыстаў. Ну, але гэта ўжо зусім не смешна. Я разумею, што якби падтэкст твайго пытання ёсць таксама і такі, ці польская дзяржава павінна прарэагаваць на такога... Ну так, неяк заступіцца за цябе, ну. У адносінах да мяне як грамадзяніна Польшчы. Я не ведаю, ну, ці нагул мы павінны ажно так гэта ўсё раскручваць, ці для нас павінны быць партнерам для нейкіх там размоваў, апраўданняў і гэтак далей міністэрства дэзінфармацыі і прапаганды, якое невядома чаму называецца міністэрствам інфармацыі, КДБ, ці тыя ж Шпакоўскія, іншыя Дзерманты і гэтак далей, і гэтак далей, і гэтак далей. Ну, побачым, не ведаю, ці зверне ўвагу на гэта польская дзяржава, але думаю, што гэта было б залішне. Тацяна, ну ладно, польская дзяржава, вось бач, Ярослаў не хоча, каб яго бараніла польская дзяржава, але не справа ў тым, Зміцер. Ну я жартую троху, да ты ж не успрымай так сур'ёзна. Не хоча, так? Але вось беларускі ПЭН, ён з'яўляецца часткай сусветнага агульнага вялікага ПЭНа. Якая рэакцыя была вашых калег з іншых краінаў на прызнанне экстрэмісцкім фармаваннем? Ну, безумоўна, мы атрымалі вельмі шмат падтрымкі, вельмі шмат пасланняў салідарнасці, і былі таксама публікацыі ў сацыяльных сетках і міжнароднага ПЭНа, і іншых ПЭНаў адносна гэтага статуса экстрэмісцкага нашага. Мы ўвесь час на сувязі, мы ўвесь час інфармуем. Ёсць больш за 100 і яшчэ некалькі дзесяткаў ПЭНаў ва ўсім свеце. Безумоўна, яны ўсе ў рознай, кожны ПЭН у сваёй сітуацыі знаходзяцца. Некія ёсць вельмі далёкія, которые займаюцца сабой, якіх няма рэсурсаў. Мы таксама, зрэшты, доўгі вельмі час займаліся сабой і все яшчэ працягваем. У нас няма асабліва рэсурсаў адсочваць сітуацыю в пэне Нікарагуа, ці в пэне Кітай, ці в пэне яшчэ нейкім. І таму мы вельмі цэнім тую групу пэнаў, якая утварылася, гэта каля дзесятка розных пэнаў, якія сочаць пільна за нашай сітуацыі, якіх мы раз на месяц інфармуем пра тое, што адбываецца. Калі адбываюцца вось такія сітуацыі экстранныя, то мы, канешне, іх інфармуем і збіраемся заўсёды да дадатковыя сустрэчы для таго, каб абмеркаваць, што гэта значыць, чым яны могуць дапамагчы і гэтак далей. Але ў такія моманты мы, безумоўна, атрымліваем вельмі шмат падтрымкі, спачування і нейкіх словаў ацэнкі той працы, якую мы робім. Вот давайте пару словаў уже скарыстаемся тое, што мы сабраліся тут разам усе у гэтым эфіры пра працу, якую вы робіце, але больш падрабязна. Тацяна, давай вось пачнем з цябе. Ты прынесла акурат такі з кнігі, з свежае выдання. Што гэта за праект? Што гэта за кніга, чым яна можа быць цікавая беларускаму чытачу? Я зараз пакуль буду расказваць, буду рабіць таксама распакоўку гэтую кнігі. Распакоўка ў прамым эфіры кнігі. І гэта кніга «Свабода як біяграфія», пасля забяру. Кніга 18 інтэрв'ю з лаўрэатамі прэміі «Голас пакалення свабоды», якая летась уручалася беларускім пэнам супольна з беларускім праваабарончым цэнтрам «Вясна», з прэс-клубам Беларусь, Беларускай асацыяцыяй журналістаў і з Free Press Eastern Europe арганізацыі. Вось гэтая кніга, гэтыя 18 інтэрв'ю, гэта людзі, которые, так як я сказала, сталі лаўрэатамі гэтай прэміі, і безумоўна такіх інтэрв'ю і такіх людзей
значна больш. Гэта тыя 18 чалавек, якіх нам удалося падтрымаць гэтай прэміі, удалося падсвяціць, удалося зрабіць бачнымі. Таксама адна з умоваў гэтай прэміі было тое, што яна публічная павінна быць, а не для ўсіх, на жаль, гэтая умова была прымальная. Але гэта фактычна пра тое, як свабода, як людзі, якія выраслі, бо гэта людзі все 60+, яны выраслі, нарадзіліся і сталелі яшчэ за Савецкім Саюзам. І вось як яны ў гэтай сітуацыі аўтарытарнай, таталітарнай, у гэтай сітуацыі Савецкага Саюза, які спрабаваў усіх адфарматаваць па адных узорах, па адных лекалах, як яны сумелі ў сабе знайсці гэтую прагу да свабоды, што іх натхняла, бо былі ж хтосьці тыя, хто быў да іх, таксама іх натхнялі, гуртаваліся, як яны гэтую свабоду ў сабе выпешчвалі, выношвалі і пасля прывялі, паспрыялі таксама таму, каб распаўся Саюз савецкі і будавалі, спрыялі пабудове незалежнай дэмакратычнай Беларусі. А пасля 94-го года змагаліся за гэтую незалежную дэмакратычную Беларусь і ўсё сваё жыццё правялі ў гэтым змаганні. Вось гэта гісторыя гэтых 18 людзей. Я зараз іх назову паіменна, каб яны прагучалі. Гэта Владимир Мацкевич, Валерый Карбалевич, Александр Класкоўскі, Андрей Завадскі, Александр Гарцуев, Максим Жбанкоў, Наталья Дуліна, Тамара Мацкевич, Ірына Сухій, Александр Капуцкі, Зося Кустава, Владимир Вялічкін, Олег Груздзілович, Зоя Белахвосцік, Любоў Лунёва, Сергей Сыс, Віктор Марчук і Геннадзь Верацінскі. Усе такія знакавыя, значныя імёны, усе вядомыя, ну, хто больш-менш сочыць за жыццём беларускай Беларусі. Таму, да, вельмі такая цікавая кніга. Як можна атрымаць? Гэтую кнігу можна замовіць на Алегра, можна паглядзець на маім фейсбуку, ёсць спасылка, альбо зайсці на Алегра і ўвесці «Свабода як біяграфія», альбо «Голас пакалення свабоды» і атрымаць з дастаўкай па ўсёй Европе. А калі трэба дастаўка кудысьці яшчэ, то, калі ласка, напішыце мне, і мы дамовімся на гэта. Ярослав, чым будзеш хваліцца? Ну, tak jak ty już zgadał, my niedawno wydali na nowo knigę «Колосы под черпом твоим» u Władimira Karatkiewicza. Już niekalki sustrzeczał z prezentacją tej kniги z udziałem Władimira Orlowa odbyło się, будуть czergowe. U nas wyszła zusim niedawno kniga Jury Grybowskiego про Białorusów u Łatwii 1918-1945. Гэта менавіта кніга будзе прэзентавацца у Музеі Вольнай Беларусі у нядзелю о 14-й. У нас ёсць таксама шэраг кніг з беларускай мастацкай літаратурай. Тут хачу звярнуць у першую чаргу увагу на такі зборнік прозы Уладзіслава Хроменкі, дзе трапілі i wydadzone jego twory, ale tak samo uwajszło tam dwa romany, jakie niezakończone. Prosta krótka życie Władysława nie dozwoliła zakończyć tych romanów. My wyraszyli to, co zastawało się jeszcze u archiwach jego siabrów, z jakimi on kontaktował na tę temu tak samo nadrukować. Jest u nas tak sama kniga, jaka niedawno wyszła razem z Chromienką, to Mikoła Adam i Prydbał. Гэты дом, гэта трылогія, сямейная трылогія. Вельмі рэкамендую гэта пачытаць. Мікола Адам гэта таксама, можна сказаць, як і Уладзіслава Хроменка, звязаны і з беларускай, і з украінскай літаратурай, і з Беларусю, і з Украінай. Ёсць у нас таксама «Вершалінскі рай», гэта кніга Алексея Карпюка, перавыданне тэксту з пачатку 70-х гадоў пра секту прарока Ільі, якая існавала у ваколіцах Крынак, тады гэта заходняя Беларусь, цяпер частка Беластотчыны, падляшскага ваяводства. Ну, ёсць таксама шэраг іншых кніг, з якіх усе даступныя ў нас на сайце Камунікат Шоп. Дадам яшчэ толькі пра два паэтычныя зборнікі. Гэта Наста Кудасава «Лірыка» і «Вячэра з чужым каханкам» Валянціны Аксак. Вельмі рэкамендую. Тетяна,
Я там чуў пра выданне нейкай кнігі Івонкі Сурвіла. Ёсць што сказаць пра это, ці это пакуль яшчэ рыхтуецца кніга, яна ўжо надрукаваная, мы чакаем яе зараз друкарні, але вось я меркавала, што ўдасца яе сюды прынесці, на жаль, не атрымалася, але да 25 сакавіка мы выдаем такую кнігу Івонкі Сурвілы, якая называецца «8 гадоў я была на вайне», і ці ў 8 гадоў я ваявала, і гэтая кніга выдаецца не толькі да 25 сакавіка, але і да 90-годдзя Івонкі Сурвілы, якое будзем адзначаць у красавіку. Ну то чакаем, будзе вельмі цікава паглядзець, пачытаць, можа прэзентацыю зладзіць, Зробім абавязкова. і Івонка прыляціць. Ну, ці прыляціць не ведаю, але, напэўна, кніга да яе дабярэцца, спадзяюся, да яе юбілею. Ну і можа быць, давайте на завяршэнне вернемся да вось гэтай сумнай тэмы з прызнаннем. Прызналі, як я ўжо казаў на пачатку нашай размовы, шэраг выдавецтваў, у тым ліку беларускі пен, экстрэмісцкім фармаваннем, але трапілі, як ужо так троху адзначыў Ярослаў, пад рэпрэсіі людзі, якія у тым ліку не мелі дачыненне да выдавецкай дзейнасці канкрэтна і ўвогуле да ўсяго гэта так званай нейкай кааліцыі выдаўцоў. Што пра гэта вядома, наколькі зараз шырокія рэпрэсіі ідуць супраць усіх, хто тым ці іншым чынам, я не ведаю, там распаўсюднікі, ці як называюць кніганошы, там ці яшчэ што-небудзь, што таксама трапляюць пад рэпрэсію. Ці можна казаць, што зараз это по сталінскай традыцыі будзе там справа выдаўцоў, там ці яшчэ што-нибудь такое? Ну, на гэта выглядае, што будзе справа выдаўцоў, і, канешне, тут варта казаць у прынцыпе пра тое, што сёння ў няволі больш за 30 людзей слова, і некалькі дзесяткаў дзеячаў культуры сёння знаходзяцца ў няволі, і больш за 329 забароненых кніг. Я таксама нагадаю, што кнігі самі па сабе у нас таксама забараняюцца і з'яўляюцца аб'ектам рэпрэсій. У нас ёсць 3 спісы забароненых кніг, 2 афіцыйныя і 1 неафіцыйны. Афіцыйныя гэта спісы экстрэмісцкіх матэрыялаў, там не толькі кнігі, там жа ёсць і медыйныя прадукты, і сацыяльныя сеткі асобных людзей. Мы як пен выбіраем з гэтага спіса кнігі і вядзем у сябе на сайце свой асобны спіс гэтых экстрэмісцкіх кніг з першага спіса. Другі спіс гэта матэрыялы, якія шкодзяць нацыянальным інтарэсам Рэспублікі Беларусь. Зноў жа, там не толькі кнігі, там ёсць іншыя крыніцы інфармацыі. Мы адтуль выбіраем кнігі і вядзем на сваім сайце спіс гэтых кніг. І там кнігі не толькі беларускіх аўтараў, там кнігі і вось тое, што Ярослаў казаў, там кнігі Дароты Міхалюк і кнігі, я правда не памятаю, Дарота Міхалюк і на экстрэмісцкія матэрыялы, ці яна шкодзіць нацыянальным інтарэсам Рэспублікі Беларусь. Ну, вось так я думала, так. Там жа кнігі... Дзяржаўны. Так, Энны Палбаум, ГУЛАГ, там кнігі Фрэдэрыка Бакмана, там увогуле у апошнім абнаўленні там было дастаткова шмат кніг розных замежных аўтараў. А трэці спіс, ён жа самы цікавы, той, которого ніхто не бачыў, ніхто не трымаў у руках, але чамусьці кнігары, чамусьці бібліятэкары, бібліятэкаркі, чамусьці прадаўцы кніг здымаюць гэтыя кнігі з паліц, кіруючыся або тэлефанаваннем зверху, або парадамі ідэолагаў, з якімі яны ў кантакце, вымышаным кантакце, падкрэсліваю, або сваім унутраным адчуваннем самацэнзуры, што вось, напрыклад, кнігі гэтага аўтара не павінны быць у бібліятэцы. Мы ведаем таксама неаднаразовыя факты таго, што кнігі, напрыклад, Алексіевіч вымаліся з бібліятэк, хаця яна не знаходзіцца ні ў адным з забароненых кніг. І яшчэ адна тэма, якую я хачу абавязкова закрануць вельмі коротка, гэта канфіскаваныя рукапісы. Рукапісы, которые не сталі кнігамі, але ўжо былі забаронены яшчэ на этапе свайго вось існавання ў выглядзе рукапісаў. Я трошечку пераб'ю, размова ідзе пра аповяды вось апошніх палітзняволеных, вызваленых, якія прыехалі і распавялі пра тое, што іх рукапісы, тое, што яны напісалі падчас зняволення, проста былі адабраныя, скрадзеныя, ну і хутчэй за ўсё знішчаныя. Пра гэта расказваў і Александр Фядута, і Максім Знак, і, відаць, і іншыя таксама вязні. Ну, вось Максім Знак, сярод іншага, расказваў, што працаваў над 22 праектамі. Некаторыя з гэтых 22 праектаў кніжных былі скончаныя, некаторыя не скончаныя. Адну з іх ён напісаў двойчы, бо ён напісаў гэтую кнігу, яго яе забралі, ён
калі зразумеў, што яе не вернуць, бо ён папрасіў, сказаў, што мне там трэба штосьці парадагаваць, паправіць, яму не вернулі, ён напісаў яе нанова і зноў яе у яго забралі. Алесь Беляцкі тое самае напісаў 2 кнігі ў зняволенні, ён пра гэта казаў. Вось мы, як гэта не толькі рэпрэсіі супраць гэтых канкрэтных людзей, але гэта рэпрэсіі, гэта фактычна парушэнне культурных правоў усяго нашага грамадства, кожнага з нас і кожнай з нас, таму што нас такім чынам пазбаўляюць культурнага прадукта, да якога мы павінны мець доступ. Тут зараз фактычна пакуль што спрабуюць аспрэчыць вось гэтую тэзіс, што рукапісы не гараць, яны знішчаюцца. Ёсць невялікая надзея, што ёсць адэкватны нейкі чалавек знойдзецца сярод тых, хто гэтыя рукапісы забірае і нейк штосьці перахавае, і, канешне, заўсёды мы робім да іх заклікі. Не разумею, не ведаю, ці будуць яны глядзець Еўрарадыё, а раптам будуць. Зычым ім гэтага, каб яны глядзелі Еўрарадыё, шмат карыснага даведаюцца. Калі ласка, калі у вас ёсць магчымасць, захавайце гэтыя рукапісы, не знішайце іх, таму што гэта все тое, што пасля... і гэта гераічны ўчынак, які вы можаце зрабіць. Ярослав? Ja dla sajtu Komunikata zrobił rozmowę z profesor Dorotą Michaluk, mianowita pra гэтую zabaronu jej na monografii Białoruska Narodna Republika 1918-1920 dla wytoku białoruskiej dzierżawności. Ona zabronjena u Białorusi. Ona dodadzena do tego spisu knih, jakich zmiest niesie nibyta szkodu dzierżawnym interesom Republiki Białorusi. Tam Dorota skazała taką одну фразу, якая мне здаецца гэта вельмі добра апісвае. Мінулае нельга забараніць, а навуку пакараць. Да гэтага я магу толькі дадаць, што прафесор Дорота Михалюк ёсць якраз навукоўцам звязаным з Toruńskim Uniwersytetem Mikołaja Kopernika. Kniha Mikołaja Kopernika, jaka rewolucjonizowała absolutnie увесь nasz świat, tak sama była na indeksie zabaronionych knih. Jak to się skończyło, my już dokładnie wiemy. Spodziewaję się, że białoruskie propagandysty, KGBisty tak samo wiedzą i to trzeba tak samo brać pod uwagę, że z usimi zabaronionymi knihami teraz u Białorusi to tak samo skończy się. One wreszcie będą rewolucjonizować naszą baćkowszczynę. Я спадзяюся вельмі, што тыя палітвязні з творчым натхненнем, якія пісалі кнігі і падчас зняволення, і у іх гэтыя кнігі канфіскавалі і, можа быць, знішчылі, але як мы, Тацяна слушна сказала, можа і не знішчылі, мы на гэта спадзяемся, але што яны тут зараз на волі змогуць аднавіць гэта, ці напісаць наноў гэта ўсё. Але не ўсе на гэта, ва ўсіх ёсць такая магчымасць, таму гэта сапраўды, мне падаецца, проста злачынства супраць гісторыі, супраць літаратуры, супраць Беларусі, яе інтэлектуальнай маёмасці, у тым ліку. Але не ведаю, што тут рабіць. Я думаю, што тут трэба, безумоўна, патрэбныя, насамрэч, зноў жа мы ўпіраемся ў сродкі, патрэбныя сродкі для таго, каб арганізаваць умовы для гэтых людзей, каб яны маглі ўзнавіць, каб яны маглі рэалізаваць працу над рукапісамі, каб яны маглі, ім было дзе жыць, ім было што есці, і каб яны маглі не думаць, чым заплаціць за кватэру і за што набываць ежу, каб яны маглі ўзнавіць гэтыя рукапісы. Або літаратурныя рэзідэнцыі, якіх не так шмат насамрэч, і гэта все справа, якая патрабуе планавання, і зноў жа ёсць таксама небяспека таго, што той жа Алесь Беляцкі, які вельмі будзе, і он ужо заняты вельмі чалавек, яго проста не будзе фізічнай магчымасці на тое, каб гэта ўзнавіць. Это трэба, бо все ж таки там у калоніі ці у СІЗА часу вольнага крыху больш, так складаецца, хаця зараз не заўсёды можна пісаць. Дзякуй вялікі. Гэта таксама зусім іншыя эмоцыі ў той жа калоніі, чым цяпер. Таму аднаўленне гэта поўнасцю, мне здаецца, немагчымым. Ты, Зміцер, пытаеш, што рабіць? Як бы пафасна гэта не гучала на канец нашай сустрэчы, але я спашлюся на словы Караткевіча. Рабі нечаканае, рабі як не бывае, рабі як не робіць ніхто, і тады пераможаш. Так, сапраўды, вось, дарэчы, Ярослав слушна заўважыў, і, здаецца, пра гэта Максім Знак падчас аднаго са сваіх публічных выступаў казаў, што ўсё ж такі атмасфера, настрой
энергетыка іншая і тое что можа быть здавалася б адны і тыя ж словы выкарыстоўваюцца адныя ж самыя думкі прасоўваюцца але вот неяк настрой троху іншы чым той что мне як паэтца гэта вельмі добра зразумела якая не мае часу пісаць і часта губляе гэты настрой які натхняе ў дадзены канкрэтны момант магу толькі дурныя жарты зараз выказваць напрыклад што заўсёды можам стварыць чалавеку умовы калі яму патрэбна гэта для таго каб аднавіць у тым настроі то бок пайшла далёка ты ў сваіх таких творчых прапановах я за творчасць Дякую вялікі на такой троху жартаўлівай ноце закончылі нашу размову тым не менш сапраўды не вельмі прыемныя навіны але як слушна заўважыў Ярослав нягледзячы ні на што нельга спыняцца і мусім працягваць рабіць сваю справу усе разом. Ну а яшчэ раз нагадываю на прэзентацыю у Варшаве выданне новой кнігі ну не новой кнігі а выданне новага выдання кнігі Караткевіча Каласы под сярпом сваім тваім судзелам і Ярослава Іванюка і Владимира Орлова і у прысутнасці Александра Фядута і маёй хутчэй за ўсё твоей жонкі да ну і Тацяна абяцае далучыцца абяцаю быць так что калі ласка далучайцеся чацвер цэнтр беларускай салідарнасці 17 гадзіна так калі не памыляюся ну і чакаем прэзентацыю кнігі Івонкі Сурвілы так абавязкова будзе но будем яшчэ сустракацца з нашими выдатнымі выдаўцамі тому что пагаварыць ёсць пра што прэзентаваць ёсць што праца ідзе нішто не спыніць жыве Беларусь жыве